Выглядаеш засмучаным. Спадзяюся, падарунак цябе развесяліць. Я атрымаю падарунак, бо засмучаны? Давай пасля шоу, ты што? Шчыра табе дзякую. А што гэта? Дарма пляскаеце, а што калі там бомба? Мы ж не ведаем. Пакуль што не ведаем. Я прыехаў у Айову, і я Гэта праз твой жарт? Гэта пра твой жарт пра мядзведзя. Я яшчэ ніколі не скончваў свой выступ раней, але я ўпэўнены, вы зразумееце, чаму мне ўжо пара. Так, это... А, тут яшчэ нешта ёсць. Печыва! Ты жартуеш! Пакаштуй! Мяне тут будзе цяжка пераўзайсці вось гэта. Я вам кажу. Яно яшчэ і ідэальна цвёрдзенькае. Божа! Шчыра дзякую. Як цябе на імя? Крысціна. Крысціна? Ты вельмі гарачая. Дзякуй табе шчыры. Божа мой. Яна бабуля. Ты бабуля? Ля, мы скарыстаемся твоим крэслам для душа. Давай. І так, пластыку да халеры, давай цягнемся як трэба, а? Колькі табе? Скажы. Кажы. Не, так не поте, давай, не ламайся. Давай, кажи лічбу. 40-45. 40-45? Ты сур'ёзна? Ты мясцовая? Так. Праўда? Трэба цябе забіраць адсюль. Зараз жа. Ты мусіш адсюль выбірацца. Прынамсі ў Мінеаполіс. Просто бяры і валі адсюль. Можа, ты не замужам? Ну вы ідыёты. Боже мой, ну вы курва шлёпы мясцовыя. У вас тут гарачая штучка са смачнымі пячэнькамі. Ой, дарма. Мне вельмі шкада. Што, ты ў разводзе? І колькі вы былі ў шлюбе? 16 гадоў. 16 гадоў? А, мне так шкада. Колькі ў цябе дзяцей? 4? Ого, ну гэтага хопіць, правда? Трубы перавязала? Так. Трасса, я пераязджаю ў Дэмон. Гэта мае сёстры. Гэта твае сёстры? У цябе 3 сястры? Я старэйшая з 9. 9? Ну і як вам мець такую гарачую сястру? Яна ж ведае, што яна сексе. Яна ведае? Не. Не ведае? Не. Добра. Прызямляйце яе. Крысціна, ты нікчэмнасць. Проста нішто. Ты назаўсёды застанешся тут, у Айове. Пакуль, хіба што... Ну ладно. Гэта газлайтынг. Што гэта? Што там? Што ты хочаш нам паказаць? Выпіску з банка? Што там? Сваю дачку? Яна твоя дачка? Пакажы. Ты сур'ёзна? Не, я нікому не пакажу яе. Я не хачу, каб усе ведалі, што яна з Айовы. Вось яна твоя дачка? Колькі ёй? 21. Ёй 21. Перада мной вельмі цяжкі выбар. Не дай вам Бог аказацца на маім месцы. Яна ў Джексонвіле. Яна ў Джексонвіле? Я там буду. Гэтым годам крыху пазней. Да яна ж твоя дакладная копія. Ашалець. Гэта так, павер. Яна багіня. Значыць, мы з табой муцім 10 гадоў, а потым мы мяняемся. Тараса, гэта будзе... Пэвна, самы няёмкі дзень падзякі ў маім жыцці. Ля! Калі ты такая ж на смак, у нас праблема. Гэта будзе... Чаго ты баішся больш за ўсё? Страціць дзяцей? Страціць сваіх дзяцей. Ты іх знойдзеш. Дрэнны жарт. Але калі нехта знікне ў Джексонвіле, не лезь, ясна? Яна будзе ў добрых руках. Сакрэтики твои.
Давай проверим Инстаграм, что у нас там цікавого. Я проверю фотки. Давай... Почекай! Послухай мяне. Я не буду глядзець, калі ты скажаш, што там. У мяне шишка ў грудзях. Шишка ў грудзях. Я рабіла мамаграму, Нядаўна рабіла мамаграму. і я найлепшы сябар для сваіх дзяцей. Я патэліла свой дацэ па фейстайме, той прыгожай. Ага. Ну хто просіць параду ў непрыгожых людзей? Цалкам разумею. І там у мяне скрыншоты нашай размовы ў фейстайме. Можа, з цыцачкай вось так? Так. Бляха! І ты ведаеш, што яна ў цябе проста на далоні. Вынікі ўжо прыйшлі? Так. Усё добра? Так. Можа, яшчэ меркаванне? Упэўнена? СМС-ачкі. Напіши Мегі. Мегі твоя дачка? Патэль ёй. Мегі, гэта не твой найлепшы бок. Скажы, дзе ты цяпер? Я учора бухала. А, божахна, ты ведаеш, наколькі сексі твоя маці? Я ведаю, так. Ты ведаеш пра канкурэнцыю, так? Так? І ты не можаш нікога прывезці дадому. Я ведаю. А твоя маці крыху лаханулася і дала мне свой тэлефон. Я падглядзеў вашу перапіску. І... Фу. Але я рады, што яна праверыла шышачку, і цяпер усё ў парадку. Я таксама паглядзеў. Усё ў поўным парадку. Ты бачыў яе цыскі? Вядома, бачыў. Бачыў усё. І... Ах, ты шчаслівы засранец. Гэта так. Яшчэ які? Мегі, развітайся з маці. Я люблю тебя, ма. Бывай. Бывай, Мегі. Можна пачуць у сэнсе. Яны сапсаваныя. Сапсаваныя што? Што? Хто сапсаваў твае грудзі? Лекар? У цябе штучныя грудзі? Бляха. Ага. Дакажы. Яны выдаюць гук. Які гук? Типу, які? Кшталту такога? Які гук могуць выдаваць штучныя цыцкі? Чы-чынь. Дзякую вам, што прыйшлі на нашае спатканне. Спадзяюся, было цікава. Вам спадабалася назіраць за руйнаваннем гэтай сям'і, так? Што гэта было? Што гэта такое? Гэта мае грудзі. Да ладно. Ты хлусіш. Мы гэтага не чулі. Ты гэта ўзапраўду? У яе пішчалачка ў грудзях. А я яшчэ тая псіна. Ашалець. Што? Не думаю, што гэта было памылкова. Гэта найлепшае, што магло здарыцца. То бок можна засоўваць пішчалкі сабе ў грудзі? А іх можна змяняць, як гудок у Тэсле. І чаму ты іх зрабіла? 4 дзяцей. 4 дзяцей. Карміла грудзямі? Толькі 2. Бля. З печывам асабліва смачна. Малако. І сілікон. Калі я апошні раз быў у Айове, там адна лэдзі пачаставала мяне печывам. Зваць яе Крысціна.
І з того часу я з ёй больш не размаўляў. Можа быць, яна сёння тут? Стой! Ды ну мяне ў сраку! Крысціна! Як ты маешся? У цябе выдатная дачка? А што было? Ясна, тут да халеры людзей, якія не разумеюць, пра што ідзецца. У яе цыцкі пішчаць. Я гэта забыўся. Забыў маленькую дэталь. Яны дагэтуль пішчаць? Ды каб я ўсраўся, бляха! Што? Ты зусім не змянілася. Ты ўсё тая ж самая Крысціна, і мне гэта даспадобы. А давай яшчэ раз. Божа, божа. Ой, што будзе, калі ты прыйдзеш на рынок з жывёламі? Як там Мэггі? Перадавай прывет. А ведаеш што? Можна патэліць Мэггі яшчэ раз? Праўда? Скажы, што я выбачаюся. Такая гарачая. Рады цябе бачыць. Я голая ў ванне. Вінаваты. Як маешся? Я добра, а ты як? Я окей. Вы трое выглядаеце бамбезна. Ты ўсё яшчэ шчаслівы засранец? Спрабую ім быць. Ты дагэтуль у Флорыдзе? Так, я цяпер у Майамі. Ты цяпер у Майамі? Вау. У нас -1. Ты кинула бомбочку для ванны, ці ты просто такая брудная? Гэта бомбочка. Ясна, я думаў, ты змываеш з сябе Майамі. Ясна. Так, я вяртаюся да твоей маці. Я хацеў просто сказаць прывет. Бывай. Тут толькі яна, я і яшчэ 3000 людзей. А колькі прыбавіцца падписчикаў на твоім OnlyFans? Бывай, Мэггі.